Вітаю вас у эфіры пара. Што будзе ў Беларусі, што на гэты конт падказвае навука. На платформе рацыя выйшла маё інтэрв'ю з радыяцыйным хімікам Сергеем Бесарабам. Некаторыя важныя кавалкі я вам сёння пастаўлю. І пачнем з футуралагічнай цікавосткі. Рабочыя 20 гэта магічны час, калі можа здарыцца што заўгодна, абсалютна непрадказальны. Яны яшчэ не дашлі да серадзіны. Ось яшчэ да 25-го года. І тут ёсць нават і так бы казаць навуковы бэкграунд, таму што гэта супадае з 11гадовым цыклам сонечнай актыўнасці. Актыўнасць сонца яна звязана з актыўнасцю і людзей. Зараз мы да піку яшчэ не дашлі. Пік это 24-25 год сонечнай актыўнасці. І па нейкім там выбухам у сонечнай атмасферы і па магнітным бурам геамагнітным, якія на нас уздзейнічаюць, мы яшчэ не дашлі да кульмінацыі. Вось таму да чаго падрыхтавацца, як я кажу сваім чытачам, у кожнай кватэры павінна быць па адной масцы каронавіруснай такой прафесійнай на кожнага члена сям'і і па набору фільтраў. Таму што, глядзіце, і каронавірус распаўсюджваўся праз паветра аэразолямі. Для гэтага абараняцца трэба было спецыяльнымі супрацьаэразольнымі фільтрамі. І радыяцыя так распаўсюджваецца. У астатнім трэба думаць галавой, канешне, сваёй і мець дасведчаных сяброў. Тая дзяржава, гэта не краіна, гэта менавіта дзяржава ўвязалася ў вайну, яна, канешне, атрымае на гарэхі. І пытанне не ў тым, ці да, ці не. Пытанне ў тым, калі і наколькі жорсткім гэты адказ будзе. Відавочна, што справа ідзе да эскалацыі, і пытанне адное толькі ў тым, калі мы будзем назіраць кульмінацыю і з якога боку мы будем назіраць эту кульмінацыю, таму што правакацыі, вось як вы слушна заўважылі, невялікія ёсць, але калі прарве, пытанне, наколькі хутка прарве. Як вы думаеце, спадар Сергей, увогуле вось беларусы вінаватыя ў тым, што адбываецца ці не? Таму што наступствы могуць быць, страшна нават пра гэта гутарыць. Вінаваты, дарэчы. Вінаваты ў тым, што абыякавасць культывавалі ў сабе гадамі, у тым, што яны, беларусы, мірыліся вось з гэтым навязаным, дарэчы, можа, з Расіі навязаным наратывам, што мая хата з краю, абы не было вайны, за ўсё прыходзіцца расплачвацца. Як той Харары казаў, што рабочыя 20 яны выпрабоўваюць сумленне, і за ўсё прыйдзецца расплачвацца. І вось зараз мы менавіта расплачваемся за тое, што не зрабілі раней, за тое, што не зрабілі мы, нашы бацькі, нашы дзяды. Цікава чуць такія развагі ад прафесіянала. Сергей Бесараб, асаблівы чалавек, выпускнік Белдзяржуніверсітэта. Да 20-го года супрацоўнік Нацыянальнай акадэміі навук, што важна, выпускнік ліцэя пры БДУ. Многія ягоныя аднагодкі сёння працуюць у буйных фармацэўтычных кампаніях, у розных фейсбуках, тэслах, гуглах, у такіх сусветных карпарацыях. А чалавек зрабіў выбар на карысць Беларусі. Сёння задумваецца, што будзе ў Беларусі, якія магчымыя сцэнары развіцця падзей. А вы самыя бачыце, што сітуацыя напружаная, гібридны крызіс, значыцца, з мігрантамі на мяжы з Польшай, напружанне на мяжы з Украінай выбухнуць можа, ведаеце, у кожны момант. І нават калі ў Расіі кепска пойдуць справы, рызыкі яны яшчэ больш павялічацца. Это можа быць і вайсковая агрэсія з тэрыторыі Беларусі. Гэта можа быць ядравая правакацыя з нашай тэрыторыі, і сітуацыя ускладняецца тым, што калі нават ядравая правакацыя не з тэрыторыі Беларусі, все адно удары прыйдуць па Беларусі. Увогуле, любая правакацыя там з ракетамі з тэрыторыі Беларусі для нас это вялікая небяспека, і мала хто са спецыялістаў можа цьмяна, дасціпна, зразумела і ясна патлумачыць, якія могуць быць наступствы для краіны, для беларусаў, для людзей. І Сергей Бесараб акурат той чалавек, які можа кампетэнтна акрэсліць гэтую праблему. Разумееце, гэта якраз такі па маёй спецыялізацыі, бо я ж радыяцыйны хімік па адукацыі БДУшнай. То бок радыяцыйныя хімікі, яны якраз такі цікавяцца наступствамі ад радыяцыйнага выпраменьвання на жывыя арганізмы. Але я сябе супакойваю чым, калі размова ідзе пра выкарыстанне тактычнай ядзернай зброі і адказ на яе. Тым, што у адрозненне ад хунты, цывілізаваны свет разумее, што працягваць ядзерную эскалацыю не мае сэнса.
То бок Беларусь невялікая краіна. Усе гэтыя месцы прасвечаны спадарожнікамі, яны як на далонях, дзе гэта захоўваецца. Яны проста скалоцяць усё там звычайнай высокадакладнай зброяй НАТО. Просто пераўтворыць усё гэта ў пустыню. Таму што, глядзіце, з кропкі гледжання, так бы казаць, фізікі, ну што такое тактычны ядзерны зарад? Чым ён адрозніваецца ад стратэгічнага? Гэта, умоўна кажучы, такая выбухоўка, дзе выбуховыя гэтыя эфекты, яны дасягаюцца не хімічным выбуховым рэчывам, а за кошт рэакцыі ланцуговага дзялення. Вось, і гэта адрознівае, дарэчы, ядзерную зброю ад радыялагічнай, напрыклад, бруднай. Вось як узарваўся той Чарнобыль, шмат хто праецыруе і лічыць, што ядзерная бомба гэта будзе ж тое самае, як узарваўся Чарнобыль. Не, на самой справе вельмі тут галоўны эфект гэта менавіта велізарны выбух. То бок калі велізарны там на 1000 тонн трацілу мы ўзарвалі як бы бомбу. Да? І на Ўкраіне вось расейцы зараз, калі кідаюць гэтыя велізарныя бомбы, фабы, там таксама выбухі яны шмат каму нагадваюць такія ў мініяцюры выбухі ядзернай бомбы. То бок сэнс такі ж. Да? Як бы, тут можна не канцэнтравацца на радыяцыі, якая безумоўна ёсць, не канцэнтравацца на звышвысокіх тэмпературах, а як бы лічыце, што гэта проста велізарная бомба. І наступствы будуць адые такія ж, як ад звычайнай бомбы, то бок, ну, акрамя эпіцэнтра, дзе ўсё пераўтворыцца ў шкло, дзе будзе варонка, але ў астатнім, да, будуць проста разбурэнні, як ад вельмі вялікай зброі. Адзінае паслабленне ў тым, што тактычная гэта зброя, якая выкарыстоўваецца для вырашэння невялікіх тактычных задач, то бок разбурэння, напрыклад, там мастоў ці знішчэння невялікай групоўкі войскаў. То бок і наступствы будуць меншыя, да, чым ад стратэгічнай зброі, міжкантынентальных балістычных ракет, якія, па-першае, пралятаюць як бы 1000 кіламетраў, па-другое, нясуць вельмі магутныя зарады, як бы, якія яшчэ раздзяляюцца там падчас палёту. Тактычнае гэта нешта малое. Гэта нешта малое, і, безумоўна, яно знішчыць. Будуць знішчаны людзі, будзе знішчана тэхніка ў эпіцэнтры. Але агулам, ну, конечно, калі ў Менск трапіць, то Менск поўнасцю накрые ці тым, ці іншым. Ці пранікальнай вось гэтым выпраменьваннем радыяцыйным, ці ападкамі. Самае галоўнае, гэта куды будзе накіраваны вецер, будуць ападкі. То бок шкода будзе, але у адрозненне ад Чарнобыля яна будзе кароткатэрміновая. То бок некалькі месяцаў, умоўна, пасля нанясення такога вось удара, як бы, некалькі месяцаў, ну, да года небяспека будзе. А потым узровень радыяцыі знізіцца настолькі, што можна будзе без спецыяльна абарончага некага касцюма нават хадзіць па эпіцэнтры. То бок, у адрозненне ад бруднай бомбы а-ля Чарнобыль, тут все экалагічней, калі так можна казаць. Калі побач з гарадамі дзесьці будзе прылятаць, людзі будуць гінуць ці не? Калі на высокадакладнай зброяй, напрыклад, пасля першага пуску натаўскія войскі пачынаюць у адказ высокадакладнай, я падкрэсліваю, не ядзернай зброі, звычайнай высокадакладнай, яны пачынаюць знішчаць вось гэтыя месцы сховішчы, як бы. Ну, мы ж паглядзелі зараз усе на Ўкраіне, як працуюць расейцы, дзе ў іх плюс-мінус 100 метраў, 500 метраў, як бы, знішчаюць дамы, як бы, іх ракеты, і як працуюць украінская тэхніка, ну, еўрапейская, якая дадзена ўкраінцам. Там дакладнасць метр у метр. То бок дакладна будуць знішчаныя ўсе вайскоўцы, вось гэтыя калабаранты, усе, якія сатэліты і акупанты, яны будуць знішчаны, будзе знішчана іх тэхніка, але, на мой погляд, верагоднасць таго, што загіне нейкае мірнае насельніцтва, вельмі невялікая, бо амерыканская зброя, еўрапейская зброя і людзі, якія ёй кіруюць, яны працуюць як скальпель хірурга. У адрозненне ад расейцаў, якія проста завальваюць, іх асноўная мэта запалохаць, знішчыць большую колькасць мірнага насельніцтва. У гэтым сэнсе, канешне, еўрапейская кааліцыя, яна гуманная. Яна беражэ людзей. Яна не дзеліць людзей на сваіх чужых, яна іх проста беражэ, знішчаючы менавіта вайскоўцаў. Што тычыцца эскалацыі ў Беларусі ці з тэрыторыі Беларусі, мяне часам абвінавачваюць, што, слухай, занадта ў цябе апакаліптычныя сцэнары, згушаеш фарбы, а я лічу эту эскалацыю, што яна непазбежная.
і салідарны, дарэчы, тут з Сергеем Бесарабам. Паглядзіце, з кім мы маем справу. Вось у Менск прыехаў міністр замежных спраў Лаўроў, там шэраг сустрэчаў, і вось на сустрэчы з Кашанавай ён кажа, здавалася б, дзяжурныя рэчы, но я все адно здзіўляюся кожны раз. Одна из наших ключевых задач – недопущение возрождения нацизма. Это, кажа, министр замежных справ державы, якая вероломна, як нацисты ў 39-м і 41-м, напала на суверенную державу, загинули сотні тысячаў людей. И он просто мае сумление вот казать такие речи. Особенно наши усилия актуальны в ситуации, когда имеют место попытки воспевания нацистской практики. Это, кажа, особа, расійскае войска знішчае гарады пад ноль, пераўтварае ў пустэльні. Марыуполь, Аўдзеевка, Бахмут зараз знішчаюць Часів Яр з усім жывым, што там знаходзіцца. І ён кажа, што воспевание нацистской практики. Так? То, что происходит в Украине, режим Зеленского, абсолютно российский. Это он про еврея Зеленского кажа, так? Нацистский, запретивший все русское. Да просто общение в общественных местах может вас привести на скамью подсудимых, если говорите по-русски. Это кажа Лаўроў, при тым, што Кіеў напалову застаецца расейскамоўным, няма ніякіх праблем абсалютна. Я быў шматразова, назіраў это все. Ну, ніякіх абсалютна праблем няма. Это людзі, якія аб'ектыўную рэчаіснасць гатовыя перавярнуць на 180% без грызотаў сумлення. Это яны кажуць прамову. Это ты па-украінску паразмаўляю ў Маскве, што з табой зробяць? Па-беларуску ў Беларусі ў Менску паразмаўляй, так, пачуюць міліцыянты, што яны з табой зробяць? Наўпрост за гэта не пасадзяць, ну проста правераць тэлефоны, тэхніку. Можаш загрымець у вязніцу за што заўгодна, на гады. Таму гэтыя людзі, яны здольныя абсалютна на ўсё, абсалютна. Вот эта тактыка на 180% рэчаіснасць перавярнуць, уласцівая ім, і гэта проста нахабныя персанажы, просто вот слуги сатаны. Нема у мяне іншых меркаванняў. І што тычыцца Лукашэнкі ў этой сітуацыі, так? Лукашенко разумее, што эскалацыя будзе і зацікаўлены ў ёй. Не ў маштабнай эскалацыі, каб тут у Беларусі все павынішчала, а вось як спроба вярнуць свае пазіцыі, яго пазбавілі паўнаты ўлады. І глядзіце, як ён зараз будзе працаваць. Вось канфлікт Сі Цзіньпінам. Китайцы, калі будут з ім перамаўляцца наўпрост, ну скажа, что слухайте, это не я, это Путин. Вы же понимаете, в какой я ситуации нахожусь. Повлияйте на Путина. Ён зацікаўлены, карацей, у любой эскалацыі, якая позиции Кремля, позиции Путина зможа там подкосить, послабить. Это яму патрэбна, каб вярнуць уладу. Вайсковая эскалацыя таксама зацікаўлены, таксама не маштабная, каб ужо тут все заваруха вайсковая по поўнай праграме, а вось зноў такі, каб у ідэале нейкія удары па Расіі, там, каб забяспечылі Украіну зброяй. Зноў-такі, каб ён мог вярнуць там паўнату ўлады. Ён абсалютна будзе ісці на такія кульбіты, мы неаднойчы пра гэта казалі, это план Лукашэнкі, на які ён вельмі разлічвае. А пакуль вы бачыце, ён не з'яўляецца ў вайсковай форме, трымаецца трошкі ў баку. Нават мігранцкі гэты крызіс ён не каментаваў, там, значыцца, не свяціцца, нібыта я ні пры чым. Каментаваў Вальфовіш, вот Вальфовіш вінаваты, стаўленнік Кремля. Такім чынам ён будзе дзейнічаць. Увогуле, я у навукоўцы Бесараба не мог не спытацца про адметнасць рэжыма Лукашэнкі, тому што это рэжым адметны. І вось што Сергей Бесараб на гэта адказвае. Калі б мы уявілі нейкую жывёлу фантастычную, якая магла б ідэальна была падрыхтавана для жыцця ў палітычным акіяне, то Лукашенко гэта яно. Вось, што датычна рэжыма, то яго адметнасць вось такая відавочная, на мой погляд, да, гэта адсутнасць абсалютна усялякай эстэтыкі. Разумееце, вось нават той жа рэжым гітлераўскай Германіі, як бы там значная частка як бы удзялялася эстэтыцы гэтага рэжыма. Ну, все, напэўна, ведаюць пра адзенне для салдат, якое праектаваў Хьюга Босс. Пра гэта шмат разоў уже казалі. А вось у беларускага рэжыма адметнасць гэта поўная адсутнасць якой бы то ни было эстэтыкі. Нават, скажем так, і адсутнасць эстэтыкі, і антыэстэтыка. Вось паглядзіце, яны ўвесь час спрабуюць зрабіць нешта шэрае, нешта мярзотнае, нешта такое, каб выклікала ў людзей проста абсалютнае адтаржэнне. Для чаго гэта робіцца? Вось гэта мне нагадвае там працы некаторых, скажем так, псіхолагаў, якія, менавіта сацыяльных псіхолагаў, якія кажуць, што першая важлівая такая рэч для
дэпрывацыі успрымання чалавекам акружаюць наваколля, гэта як бы забраць у яго прыгажосць, забраць колеры, забраць эстэтыку. Бо эстэтыка як бы яна рухае чалавека все-таки да свабоды. І вось лукашэнкаўскі рэжым, ён відавочна адметны тым, што там абсалютная антыэстэтыка. Абсалютная антыэстэтыка. Паглядзіце, вось як яны ўсё робяць. Гэтыя, нават пачынаючы ад нейкіх там афішаў невялікіх, да гэтых іх мерапрыемстваў, да музыкі, да ўсяго. Гэта абсалютны крынж, як зараз кажуць. То бок гэта мэтанакіраваны, яны вось так глушаць людзей. Гэта па-першае. Па-другое, як бы, і з сябрамі мы часта абмяркоўвалі падабенства рэжымаў. Тут, на жаль, справа ў тым, што беларускі рэжым, у адрозненне ад той жа Гішпаніі ці іншых краін, ці нават вось Румыніі, да, яму дастаўся аб'ект, ну, даволі зручны. Беларуская нацыя, якая яшчэ фармуючаяся як нацыя. Гэта вось спадар Латышонак любіць на гэты конт разважаць, і я з ім згаджуся. Ён дзеліць нацыі на тыя, якія ўжо сфармаваліся у гарніле гісторыі стагоддзяў, як бы, да, нацыі, якія не сфармаваліся, і нацыі, якія фармуюцца. Вось в гэтым сэнсе ён лічыць беларусаў не сфармаваўшыся нацыяй. То бок, калі мы глядзім нейкія рэжымы, ну, напрыклад, Румыніі, румыны ці палякі, ці чэхі, яны былі сфармаваўшыся нацыяй. І гэта дыктатура, там, савецкая в асноўным, як бы, да, яна нагадвала, умоўна кажучы, леў, у якога былі спутаныя ногі, на якім сядзеў паразіт і піў яго кроў. І леў проста дачакаўся, пакуль гэтыя путы згнілі, разарваў іх і ўсё. А ў беларускім выпадку, як бы, гэта нейкая такая, скажем так, жывёла, якой, ну, ўсё роўна. Яна ўжо настолькі змардаваная, змучаная, што ўсё роўна, ёсць той паразіт ці няма яго. І гэта вельмі зручна для самого паразіта. Утрымаецца ён зараз? Будзеш за ўладу змагацца ці канец яму? Ну, яго хутчэй за ўсё знішчаць. У мяне ніякіх ілюзій няма. Ну, маё жаданне, канешне, каб ён дайшоў да Гаагі, але я вельмі сумняваюся, што расейцы дазволяць гэта зрабіць. Поўная версія гутаркі з Сергеем Бесарабам у апісанні да гэтага відэа. Там шмат, дарэчы, цікавага, у тым ліку пра пагрозы, якія могуць чакаць заходнюю Еўропу. Таюць арктычныя льды і можа знікнуць гальфстрым, можа паў Еўропы замарозіць у тэорыі, наколькі гэта рэалістычна. Наступствы Чарнобыля, на жаль, могуць вярнуцца, і таксама не надаецца належная ўвага, і тут беларусы могуць пацярпець, ёсць рызыка. Пра ўсё пра гэта вы можаце паглядзець у гэтым даволі такі працяглым інтэрв'ю. Ну і што тут сказаць? Што тычыцца пералому ў Беларусі? Відавочна ўсё да гэтага ідзе. Паглядзіце на геапалітычныя расклады, узяць хаця б выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі. Ну, дэмакраты перад выбарамі будуць дэманстраваць, значыцца, сваю такую самадастатковасць, могуць быць сюрпрызы. Дональд Трамп, які месяц у прэзідэнты ЗША, ўжо заявіў, што ўсё, распрацаваны план, як дасягнуць міру ва ўкраіне, ўсё ў мяне гатова і будзе гатовы да рашучых дзеянняў. І яны, паверце, яны зусім не будуць звязаныя з тым, што Украіна павінна паступіцца тэрыторыямі, таму будзе вельмі цікава, таму пералом гэты будзе. Паглядзіце, нават сёння вот гэты санкцыйны ціск на Расію, нібыта не прыносіў ён плёну належна, нафту як прадавалі, так і да сёння прадаюць. Ударылі па маскоўскай біржы. Расейцы не ведаюць, як ацэньваць сваю ўласную валюту. Маюць праблемы, значыцца, каб вось гэтыя экспартныя разлікі праводзіць. Это сур'ёзная праблема, кропля камень точыць, а будзе ў гэтым плане эскалацыя, будзе захад накручваць абароты. Нас чакаюць вельмі цікавыя часы, і навука пра гэта кажа, паглядзіце, так, сонечная актыўнасць 24-25 год, это вот ужо зусім хутка можа пачацца, і навука вось сцвярджае, што так, у Беларусі новыя вокны магчымасцяў з'явяцца. Ну то давайте сачыць за сітуацыяй, мы будзем шчыра апісваць сцэнары, якія бачым. Да сустрэчы.